Нам кажуць, вы прайгралі, вы павінны спыніцца, здацца, стаць на калені. Вы не вартыя лепшага, вы нічога не вартыя. Вы заслугоўваеце толькі чаркі са шкваркай. І то, у лепшым выпадку, вы народец, вам патрэбная жорсткая рука. Дэмакратыя? Каму вам? Ваш бренд дыктатура і сядзіце там моўчкі, альбо мы вас пасадзім сілком. Не падымайце галавы, не падвышайце голас і любіце свайго гаспадара, альбо мы вас зламаем. Але мы беларусы. Мы не зломны народ, і ў нас няма іншага шляху, як стаць народам вольным, народам адзіным, аб'яднаным і годным свайго імя. Нам важна верыць у сябе і рушыць наперад у Новы год, у новае жыццё, да волі, дадому, да нашай краіны, дзе мы не стаім на каленях, а цвёрда і ўпэўнена, расправіўшы плечы, разам ідзем у лепшую будучыню, якой мы вартыя. З Новым годам, цудоўныя беларусы і беларускі у Беларусі і ва ўсіх краінах свету. Жыве Беларусь!